Бягу на працу ранкам. -20. Пад белым снегам дрэвы бачаць сны і ціхенька спрабуюць усміхацца у чаканні надыходзячай вясны. Па-рознаму вясну чакае кожны. Вось на кусце чародка вераб'ёў. Шчабечуць так, што ўжо падумаць можна, прыйшла вясна з журчаннем ручаёў. Маўчаць каты чамусьці ў гэтым годзе, мой спіць у хаце на палавіку. На месца стала ўсё цяпер прыродзе, канцэрт пачнецца ў сакавіку. Яшчэ мароз лютуе на падворку, ляжыць зіма бялёсаю кудзеляй, ды крыламі вясны накрыюць узгоркі грамніцы, што чакаем у нядзелю. Спрадвеку так задумана ў свеце, душа вясну чакаць ужо пачала, і ад чакання радасці ўрэшце нам больш, чым ад сапраўднага цяпла.